То, что я осознал, этого вполне достаточно того, чтобы записать Стыдно сериал, и больно. который я и Стыдно и запланировал. больно. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Так. Какаў заданаціў $1,5, падымаю у другую. Ага. Так. Окей. Это цудоўна, слухай. Это ж просто охуительно. Ты поднял другую. І мы гэта глядзім до 15 хвіліны ўсё яшчэ, але тут ужо $3. Добра, значыць, пераходзім у другую чаргу. Дзякуй за данат. І я так разумею, пра Хуанчыка зараз будзем глядзець, пра Гарсіюшку. Гарсія батюшка. Так, відэа з каналу «Обычная Гойда», таксама вядомы як «Обычное утро». Называется «Скандал в прямом эфире. Сергей Тихановский жестко заткнул Светлану. Это такая страна для жизни». Я гэты відос не глядзеў, дарэчы, яшчэ. Зараз будзе жывая рэакцыя. Так. Відос замоўлены цалкам, таму давайте будзем яго глядзець. Вось. Поехали. Нужно пообщаться с белорусами, как запланировано, в течение часа и не уходить отсюда на интервью в другое место. На CNN. Важный канал? Друзья, но это не тот канал, который нужен. Это же не Fox News. Fox News вот это канал, который смотрит Дональд Трамп, и ему будет приятно увидеть Светлану Георгиевну на Fox News и освободить наших парней. Вот. А если он увидит ее на CNN, то мне кажется, что будет обратный эффект. Вот. Кроме того, у нас эта встреча задолго была запланирована, и я считаю, что некрасиво, неправильно будет бросить белорусов здесь и пойти на CNN, друзья. Это Святлана думае, гэта просто пиздец. Ты маеш на увазе пиздец, што яна думае, ці пиздец, што яна думае нешта, што ты назваў пиздецом? Мое мнение, встреча по инициативе офиса Светланы Тихановской переносилась три раза, время переносилось неоднократно, и сегодня они говорят: вот мы хотим на CNN идти, это очень важный эфир. Вот, нет, друзья, нет, ну они могут, не, друзья, это фотографию, автографы, Светлана может Яна думае, што Гарсія еблан. Да я не ведаю. Шчыра кажучы, не тое, каб мне хацелася разбірацца ўвогуле ў іхнім шлюбе. Інтэлектуальна гэта ўсё яшчэ людзі, знаходзячыяся на адным і тым жа ўзроўні. Просто я не ведаю, давайте паглядзім просто далей, і я на працягу відосу, мабыць, сфармую нейкае меркаванне наконт відосу, таму што пакуль што у мяне эмоцыя адна, гэта іспанскі сорам. Мне сорамна і балюча зараз. Автографы оставить, и все. Нет, як бы я згодны, што ў прынцыпе это лепей схадзіць на Fox, чым на CNN, але калі ёсць магчымасць схадзіць на CNN і няма магчымасці схадзіць на Fox, то трэба схадзіць хаця б на CNN. З іншага боку, у іх там сустрэча з беларусамі, ну і ліняць з сустрэчы з беларусамі проста каб пайсці на інтэрв'ю да CNN, гэта таксама досыць такая пацуковая справа. Я мозгами тут хутчэй на баку Ціханоўскага, шчыра кажучы. Остальное. Если она уходит, Будзе магчымасць схадзіць нахуй. Гэта пра што ўвогуле? А, про канфу, окей. Ну, тогда придется свернуть наши Далучайцеся, так, я забыл сказаць, далучайцеся да серваку у Дыскордзе. Там ёсць галасавыя конфы, ёсць тэкставыя чаты. Для донатараў ёсць асобны чат элітны. Таму калі вы донатар і вы ўсё яшчэ не знаходзіцеся ў гэтым чаце, то я вас запрашаю. Просто напишите мне. Мероприятия разойтись. Это делает все, вот гражданин Франок, ему надо побольше интервью, побольше О. ивентов и так далее. Вот я именно поэтому такие сегодня задал острые вопросы, потому что я, честно говоря, немножко расстроен таким История отношением офиса продолжается. вот к нашим А что там за пытанні такія вострыя былі? встречам. В какой-то момент Сергей ставит Светлану. Да блять, вы-то тут нахуя? Давайте мы просто паглядзім іхнюю перапалку. По-моему, людям, блять, абсолютно зразумела, что тут на экране адбываецца. Вы-то тут два, блять, чилипиздрики, нахуя вы собрались, а зубастики вы ебаные? Просто микрофон ей дает. Ну что ты решаешь? Оставляешь ли белорусов здесь или поедешь на вот этот вот канал, который только все CNN. сделает хуже, CNN? А в итоге Светлана говорит: вот Дом 2. Тут, дарэчы, дызайн менавіта як на якіх-небудзь жаўтушных перадачах из десятых гадоў. Окей, мы остаемся здесь, просит Франака отменить выступление и интервью на CNN. Эпизод номер 2. Сергей против Не, ну, блять, калі у вас накладаецца інтэрв'ю CNN на сустрэчу, якая была загадзя ўзгодненая, сустрэча з беларусамі, на якой яны сваім прадстаўнікам задаюць пытанні, то, по-моему, досыць адэкватным рашэннем было б застацца менавіта што з беларусамі. Блять, вы гэта чуеце? Пиздец, блять. Пачакайце, я завешу вокны. Просто охуеть, блять. Як я ненавиджу людей, якія постоянно горлопанить, блять, нейкую хуйню. Што футбольных аматараў, што нахуй звычайных ебланов, якім без танцаў і дыскатэк не имеется ў жыцці. Просто сдохните, блять. Сукины дети. Так. Аб чым я казаў? А, дык вось, то бок, калі там інтэрв'ю было загадзя запланаванае, то мае сэнс, просто тут трэба разабрацца ў сітуацыі, это як бы якія там былі прыярытэты і ці ведалі беларусы, напрыклад, якія сабраліся на гэтую сустрэчу, што яны там прабудуць пэўны час, што на сустрэчу адведзеная пэўная колькасць часу і пазней Ціхановская там, скажем, будзе вымушаная паехаць на інтэрв'ю. Зноў ж такі, наколькі я разумею, запрасілі на інтэрв'ю одну Ціхановскую. І яна могла просто ўзяць і паехаць, блядь. А Ціхановскі бы застаўся на гэтым мерапрыемстве. Іншая справа, што, я так разумею, Ціхановскі не хоча яе адпускаць на інтэрв'ю. Пра што такі канфлікт і ўзнік. Я просто хуй ведаю, я не знаёмы з кантэкстам, разумееце. Калі не іранічна, то CNN рэальна звыштаксічная хуйня для адміністрацыі Трампа і Трампа асабіста. Яны іх літаральна ненавідзяць і шлюць нахуй публічна. Ну, з аднаго боку так, а з іншага, што перашкаджае Святлане ўступіць у спрэчку з вядоўцамі CNN, пачаць ім распавядаць, які ахуіцельны Трамп. То бок прыйсці ў логава левакоў і сказаць, што мы за Трампа. Што Трамп моцны лідар, блядь, мы гатовы падтрымаць ягоныя яйкі. І увогуле яго фрызура, блядь, бамбічная. Па-мойму, гэта толькі надало б вагі сямейству Ціхановскіх. Не, ну ты пурыл, CNN толькі шкодзіць, трэба адыходзіць ад дэм-кірунка. Ну, дэм-кірунак, ён нікуды не падзенецца, як бы. Вы павінны разумець. То бок, по-вашаму, напрыклад, калі Байден быў ва ўладзе, трэба было хадзіць на CNN той же самы і казаць аб тым, які хуёвы Трамп. Ну, хуй ведае. Я лічу, што трэба хадзіць да ўсіх, просто трэба делать это грамотно. Женщину, хочется сказать, Сергей против людей. Ну и, видимо, нервной системы Светланы. Может, со Единственный звуком, наш пожалуйста. голос, который могут услышать, Да. если вы пойдете прямо сейчас и скажете в телевизор А что-то. вы знаете, сколько она раз давала интервью CNN? Это У не вас столько человек. пальцев нет на руках. Если вы не пойдете, нас никто не услышит, только эти люди. Ну, она уже сегодня, по-моему, «Дождю» давала интервью, и еще каким-то каналам, и американским, и на радио бы, еще где-то. Да, «Дождю» давали сегодня интервью, Светлана Георгиевна? Он говорит, масштаб. Так яна, безумоўна, скажа так пра Трампа. А што ёй перашкаджае гэта зрабіць? Ну, з майго пункту гледжання, адзінае, што ёй перашкаджае, гэта Франак Вячорка, які скажа: «Бля, Светлана, давай, давай, як бы мы застанемся под умоўнай эгідай USAID, будзем далей ціхонечка падсмоктваць дэмакратам, так незаўважна, але пры гэтым моцна не срацца і з адміністрацыі Трампа». Я не ведаю, по-моему, Святлане просто трэба свайго мужа больш слухаць. Вось. І тады будзе ўсё охуительно. Я падтрымліваю Вальку з Франакам. Вальку? Што за Валька? У Франака з'явілася дзяўчына, яе завуць Валька. Трэба яго выціскаць. Да яго і так ужо выціснулі, ты бачыў, як ён схуднеў? Другой. Какое это имеет значение? Ну, просто а то я хочу людям сказать, что Гэта інтанацыя, блядь. Еще каким-то каналам, и американским, и на радио бы, еще где-то. Да, «Дождю» давали сегодня интервью, Светлана Георгиевна? Он говорит, масштаб другой. Какое это имеет значение? Ну, просто Бля, літаральна размова паміж мужам і жонкай на кухні. А то я хочу людям сказать, что интервью-то вы Блять, ну окей, адзінае, з чым я могу пагадзіцца, блять, з мейнстрымам наконт гэтай размовы, што, блять, а ну вось навошта было выстаўляць гэта ўсё на аўдыторыю, блять, некалькі тысяч чалавек на стрыме? Наколькі я разумею, гэта была прамая трансляцыя на канал «Страна для жизни». Нахуя? Гэты чалавек набраў бы 50 адсоткаў плюс на выбарах, калі што. Да, мы разам з Бабарыкай бы набраў. Урод. Народ, як писаў Тим 4025. Даете каждый Да, день. плохо. А здесь мы такую совместную встречу проводим первый раз за 5 лет. Дождь Я не сюда CNN? приезжаю каждый год и встречаюсь с людьми здесь. Каждый год. А интервью вы как часто, сколько раз в год даете, Аня? CNN. Блять. Сергей Тихановский бярэ інтэрв'ю у Святланы Тихановской. Дакументалка ў колеры. Глядзець без рэгістрацыі і СМС. Нахуеть. Ну, возможно, тоже раз в год. Ну как это раз в год, когда мы с вами интервью давали CNN, Следующий когда эпизод. Не прошу. Учимся, что такое Очень токсичная приятно, что коммуникация сегодня за наш 15 стрим секунд. и наша встреча с белорусами оказалась важнее, чем интервью на CNN для Светланы Георгиевны. Поэтому я думаю, она и ее команда заслужили аплодисменты. Жыве Беларусь! Жыве Ой, выбачаюся. Обсудим? Жыве і Беларусь. Ой, ой, блять, я пераблытаў зноў гэтай літары. Блять, якая назва-то складаная Украіны, ёбаный рот. Як яе там? Беларусія? Не, зноў не тое, блять. Бульбастан? Ереван, блять. За якую краіну мы змагаемся, ў прынцыпе? У нас «Страна для жизни», я забыў уже, блять. Я просто гляджу на назву канала «Страна для жизни», а якая страна там, блять, у нас? Непарадак, трэба даведацца, блять. Гэта нам трэба зрабіць выснову са сваіх памылак, даведацца ўсё ж такі нарэшце, як называецца наша краіна. Усраена. Ну, магчыма, яно насамрэч. Есть ли в Ну, ён нашем же сапраўды там. Поэтому я думаю, она и ее команда заслужили аплодисменты. Жыве Беларусь! Окей, ладно, мабыць, мне пачулася. Я пачуў «жыве Беларусь». Я пры сваім меркаванні застануся. Обсудим? Прымс Маргінезік, здарова, наш хлопчык. Есть ли Стыдно и больно. Ну, сёння ўжо было стыдно и больно, гэта праўда. Нават два разы было стыдно и больно. В нашем чате какие-то другие мнения? Давайте посмотрим. Я пока не вижу. Давайте. Я пока не вижу каких-то других мнений. Очень многослойная история для меня, да? У тебя же тоже есть что сказать? Ну, обозначу сразу. Меня выкручивает наизнанку, когда Вот я это есть вижу. другое мнение, Пожалуйста. смотрите. Сережа, Собери, собери, окей, хорошо, собери. Вот просто хорошо. собери. Мне интересно потом поговорить. Значит, выкручивает наизнанку, когда я вижу это, когда я вижу. Здесь, Марин, ты прости меня, здесь не вопрос там женщина, не женщина. Когда я вижу, как любое живое существо абьюзят, и у этого живого существа нет возможности под камерой, прилюдно, просто нет возможности как-то выкрутиться, да, и повести себя адекватно ситуации под этим абьюзом, мне делается плохо. Это может быть ребенок, это может Ну, быть там, гэта ясна. Ну, як бы не тое, каб Ціхановскага там моцна зааб'юзілі. Кто угодно. Я разумею мужчынскую салідарнасць і всё такое, але, по-моему, з Ціхановскім усё было нормально. Вот мне делается плохо. Это был конкретный абьюз. Конкретный такой жесткий, махровый. Вот такой прям Ладно, не тое, каб Святлана яго моцна прыдавіла. Што пачынаецца там, блядь? Патриархальный абьюз. Это ужасно. Это ужасно. Это первое. Так Второе. легонечко толькі націснула на піпісю. Почему парнишка, Абцасом. который говорит, что если вы сейчас пойдете на CNN, то нас услышат гораздо больше людей и важных, возможно, людей. Вось, чаму парнішка, які просто такое кажа, подвергаецца аб'юзу? Свет несправядлівы. Людей, чем если вы здесь проведете это время с 20 белорусами. Почему парнишка понимает это, Мгм. а Сергей Тихановский этого не понимает? Вот вопрос. А, я думаю, гэты парнішка — гэта Сергей Тихановскі. А что за парнишка? Парнишка, я назваў Франака Вячорку зараз ці што? Почему? Простой парень. Что? Я не памятаю, что там был за парнишка. Ну, может, он не простой, может, он какой-нибудь там топовый Так, айтишник, там, золотой, или еще блядь. что-нибудь такое, или где-нибудь коммуникация. Но почему тебе, у нас, белорусов, никто, Гэтым кроме парнишкам быў Зянон Пазняк. вот этих Тихановских, на сегодняшний день не представляет. Мы тоже, по большому счету, в заложниках. Мы не можем завтра пойти и проголосовать за какого-нибудь крутого чувака, который будет представлять наши интересы. Так, таму нам застаецца толькі задавальняцца гэтымі хуйсмоктамі ёбаными мутантамі. Вот нас представляет Тихановский. И этот парень, видно, как его корежит, он гораздо больше понимает. Так, гэты хлопец, вы яго зараз бачыце у левым ніжнім куце відосу, политики, чем Сергей Тихановский. Гораздо больше. Якога пастаянна карэжыць. Вот в этой коммуникации, да, Вечерку, кожном говорит, стриме. Вечерку важны эти все интервью. Блять, мне тоже, Сергей, мне тоже эти интервью важны. Мне важно, чтобы максимальное количество было. Падстава трасення. Патрык зараз сидзіць на стыдна больнай сустрэчы. Кружок у Маргінэз даслаў. Просто цікава, што ён там распавядае на гэтых сустрэчах. Ну, можете даведацца у Патрыка. Мне тоже стыдно и больно. Ну, есть такое. У меня тут кресло такое, не то как мягкое. Приходится ерзать периодично, потому что дупа зацякае. Ось, становится реально больно. А потым, калі яшчэ людзі пра гэта даведваюцца, то і стыдно. Не белорусов услышала про нашу боль, про нашу беду. Дудинский рассказывал замечательную историю про Зеленского в начале войны, когда была пресс-конференция, и Дудинский там присутствовал, он же был как корреспондент от Мгм. Белсата. У меня только одно пытанне вось для вас двоих. Кто вы, блядь, такие нахуй? Вы кто? Вы, ты, блядь, или прикон ёбаный? Кто ты, блядь? Адкуль вы взялись двое нахуй? Ну вас же не было раней. 25-й год. Вы кто, блядь? Телепузики сраные. Что это такое на экране, блядь? Что это, фак? Типу, идите нахуй. Кто вам задонатил 44 тысячи с половой, блядь, евро? Вы кто, блядь, просто? Замечательную историю, которую Я один не ебу, кто гэтые люди. перевернет парадигму Сергея Тихановского сейчас. Вот конференция, значит, теперь, пожалуйста, вопросы задавайте. И поляки, польские журналисты, литовские, польские, начали там. А человек, который отвечает, ну, как не пресс-секретарь, ну, в общем, он отвечает за эту коммуникацию президента Зеленского с прессой, он говорит: нет, нет, поляки, литовцы потом. Сейчас мы отвечаем на вопросы румынов, значит, итальянцев и так далее. Почему, спрашиваю? Потому что поляки с нами, литовцы с нами, итальянцы пока не понимают, что происходит. И поэтому прежде всего надо им объяснить, что происходит. Вот их вопросы выслушать и им точечно объяснить. Потому что вот эти 20 белорусов, которые собрались в Нью-Йорке, они все знают про режим Лукашенко и все знают про то, что происходит. На CNN сидят миллионы глаз, из которых вылечить можно было бы там пару десятков тысяч. Просто интервью Светланы Тихановской. Ну как этого можно не понять? И третье, просто мое отношение к Сергею. Сергей Тихановский, знаешь, это как. Ой, это. Насамрэч, магчыма, я зараз, не разумеючы кантэксту, лезу ў спрэчку, якая экспліцытна выглядае як спрэчка паміж аб'юзерам Ціханоўскім і ягонай ахвярай жонкай. Але падспудна, як бы на такім імпліцытным схаваным узроўні, спрэчка насамрэч адбываецца не паміж Сяргеем і Святланай, а паміж Сяргеем і Франакам. То бок такога роду скандалы, яны будуць выстаўляць Ціханоўскага поўным ебланом толькі дзеля таго, каб падвысіць уплыў Вячоркі на Святлану. Уж не ведаю, якія там стасункі былі усе гэтыя часы паміж Святланай Ціханоўскай і Франакам Вячоркай, але мы дакладна ведаем, што Вячорка умее затыкаць рты і змагацца з медыйнай канкурэнцыяй, пры гэтым застаючыся цалкам у цені. Магчыма, Сяргей Ціханоўскі гэтага не разумее і таму лезе ў лавушкі, расстаўленыя Вячоркай, таму што Вячорка, напрыклад, мог скласці план сустрэчу такім чынам, каб інтэрв'ю CNN накладалася на сустрэчу з беларусамі, ведаючы загадзя, што такая сустрэча была б ну, для Ціханоўскага ў прыярытэце, а на CNN ён бы ісці не хацеў, таму што ён лічыць, што трэба ў першую чаргу спадабацца Трампу. І адсюль у мяне пытанне, як бы не той, каб не хацелася бараніць Ціханоўскага, блядь, абсіраць Святлану, мне да пізды абсалютна, хай яны вырашаюць свае асабістыя пытанні паміж сабой, і хто там для каго аб'юзер. Вось гэта, калі ласка, пакіньце для нас базар. Маё меркаванне, што калі у шлюбе адзін чалец гэтага шлюбу хейціць і аб'юзіць другога, то гэты другі аб'юзуемы можа проста з такіх стасункаў выйсці, і ўсё. Сучаснае права такія рэчы не забараняе. Вось то, што мяне сапраўды цікавіць, гэта дынаміка уплываў Ціханоўскага на Ціханоўскую і Вячоркі на яе ж. По-моему, гэта тое, што адбываецца насамрэч, а на паверхні мы бачым толькі ўсялякую хуйню, абмеркавання ад двух лепрыконаў наконт таго, хто, блядь, каго зааб'юзіў. Вось відос ідзе 3 хвіліны, і потым мы яшчэ 10 хвілінаў слухаем охуительную гендерную аналітыку ад найлепшых беларускіх экспертаў, якія з'явіліся, блядь, дай бог, год таму, хутчэй за ўсё менш. Нейкі два ебланы, блядь. Як можна не глядзець гэты цудоўны канал, дык яшчэ і задаваць правакацыйныя пытанні? Наш агульны вораг сідзіць у Вільні. Франак, ты ювелір. Так. Ювелир. Вот есть политики, что называется, на земле. Я считаю его мощнейшим. Так, а есть на небе. Я считаю его человеком, который раскачал Беларусь в 2020 году, мое мнение. И есть политики в эмиграции. Это как вот Ламин Ямаль, крутой игрок в Барселоне. Як Хуан Гарсия. Молодой, классный футболист, потрясающий игрок. Но если его поставить играть за Нью-Йорк Айлендерс в хоккей, то, наверное, ничего не будет. Вот то же самое и здесь. Это разные виды спорта просто. Быть на земле политиком, да, и быть вот за границей. То есть там ты да, там ты свой, там ты действуешь. Ёсць яшчэ адзін від спорту — ляжаць п'яным у канаве. Ну, гэта для Сергея Чалага. В рамках предложенной тебе парадигмы, и ты прям гармоничен. Там у нас действительно много дерьма, и такой разгребатель дерьма, как Тихановский, который не цурается вообще никаких методов. Это первая необходимость там. Здесь уже, вы же сами видите, круассаны, и начинается немножко, и здесь уже игра на других инструментах идет, да. Сергей, к сожалению, не Так, готов на скураной флейце, дзе к этому. И гульня. Возвращаясь к началу разговора, просто больно видеть, как Светлана И стыдно. ну, выворачивает наизнанку. Больно видеть. Меня тоже это видео вывернуло наизнанку. Я вчера еще видела комментарии о том, что вот, ну, типа, не хочу, чтобы мне было жалко президентку, почему она за себя не постояла. И много было обсуждений и осуждения того, как она себя вела или не вела. Но почему-то меньше было, вот, ну, по крайней мере, вот я когда читала вчерашний комментарий, меньше было его осуждения, что так нельзя себя вести ни с президенткой, ни с женой. Неважно. Это просто навыки здоровой коммуникации. Договоритесь на берегу. И это самое важное, это уж кто-то в комментариях написал. Когда вы политики, а он уже политик, все. Ну, наколькі я разумею, інтэрв'ю намалявалася нечакана, і дамовіцца аб гэтым магчымасці не было на беразе. Он едет вместе со Светланой в международной поездке, встречается с людьми, уже не как бывший политзаключенный. Он уже часть политической вот этой семьи. Есть общая задача. А когда есть общая задача, Блять. Не пазайздросціш Ціханоўскаму, які павінен увайсці ў гэтую палітычную сям'ю з Франакам. Твое эго уходит на второй план. Все. У нас есть общее дело. Марин, тут даже можно просто прижать к стене, вспомним, что говорил Сергей Тихановский на пресс-конференции. Я не буду вмешиваться в политику офиса, штаба и самой Светланы. Офигеть не вмешался. Несколько миллионов человек оставил без. Ну вось глядзіце, ўжо пачалося. Памятаеце, калі толькі пачалі выпускаць палітзняволеных, калі выйшаў Ціханоўскі, я сказаў, што ягоныя нетрапныя выказванні пра палітыку, пра апазіцыю, увогуле пра накірунак дзеянняў будуць выкарыстоўваць вось эту самую ягоную непраінфармаванасць, недасведчанасць за 5 год зняволення будуць выкарыстоўваць дзеля таго, каб пазней яму было няёмка тлумачыцца. Няёмка было б тлумачыцца, вось ён сказаў, што не будзе ўмешвацца, потым атрымаў пэўную інфармацыю пра палітычнае жыццё офісу і вырашыў умешвацца. І яму могуць гэтае выказванне прыпомніць. То бок яму далі выказвацца адразу пасля выхаду з турмы, ну як далі, ён не тое каб моцна гэтаму пярэчыў, а цяпер просто ягоныя выказванні, то бок выказванні абсалютна на той момант неадэкватнага, не праінфармаванага чалавека выкарыстоўваюць зараз, каб папракаць яго ў непаслядоўнасці. Голоса Беларуси. То бок адбываецца на гэтым этапе абсалютна тое, пра што я і казаў. Далей будзе просто больш. В Штатах. Класс. Вот это не вмешательство. Трамп не вечен. В следующем году есть все шансы, что Конгресс достанется демократам. Важно, чтобы у демократов тоже была Беларусь в повестке. Это уже У Трампа подробности. Беларусь. Лукашенко Цікава, што вы пиздзелі, пакуль прэзідэнтам быў Байден, а Трамп толькі балатаваўся. в повестке. У Трампа и так нет Тихановской на повестке, потому что она была близка к демократам, потому что она и есть представительница демократов белорусских. Она как бы, вот она же не сильный мощный лидер, который Это уже сидит в подробности. стране. Дальше если у тебя есть возможность сказать миллиону человек о своей Конечно. беде, надо это делать. Тем более Конечно. политик. Надо это делать. Тем более в такой ситуации, в которой мы сейчас находимся. В любой ситуации политик должен быть с максимальной аудиторией, которая может дотянуться. Вот. Ну и Для меня это, конечно, просто большая А что, Да. какие были, вот ты говоришь, Комментарии? Хорошие, ты ж там. А, не, хороший в поддержку, Да, хвалёшь. Что Сережа молодцом, шатает офис, дает альтернативу. Вот как. Ирина пишет: я предполагаю, каждый из супругов имеет право на свое мнение. В независимой Беларуси нужно отстаивать. Ну, зноў ж такі, а Ціханоўскі там неяк моцна абасраў Святлану. Ён сказаў, што яна не разбіраецца ў сітуацыі, ён абразіў яе, мабыць, неяк, мабыць, ён нешта выказаў у бок Вячоркі. То бок, ну, сітуацыя непрыгожая атрымалася, крынжовая на камеру, на шмат тысяч чалавек, але ніякай катастрофы то тут не адбылося. Я думаў, там нашмат жорсткі кантэнт, як бы. Я просто не разумею, чаму ўсе пра гэта размаўляюць ужо некалькі дзён. І чаму там Ціханоўскаму прыходзілася публічна выбачацца? Што за крынж, блядь? Ну, палітычныя разыходжанні з'явіліся ў людзей. Ну, як бы Ціханоўскі абсалютна адэкватна сябе павёў, ну, у тым сэнсе, што ён не выйшаў за нейкія рамкі звычайнай палітычнай дыскусіі унутры штабу. У чым праблема? Людзі, походу, просто забылі, як выглядаў 20-ы год. Людзі прывыклі, што яны запрашаюць людзей у перадачу на якое-небудзь Еўрарадыё, і там просто адзін аднаму ачко аблізваюць. Ну, у рэальнай жизни гэта працуе трошкі по-іншаму. Камунікацыя жывая, яна вось такая. Зноў ж такі, дзе там быў які аб'юз, хто там каго абасраў, прынізіў, да не было такога. Свое мнение. Однако в данном случае Светлана поступила правильно, не начав ругань. Ну, смотрите. Ну, Ціханоўскі таксама не пачынаў ругань. Блять. Все правильно. Вы, конечно, там про мнение и так далее, какой корм кошке покупать, там разные мнения могут быть. Я все это понимаю, это так. Здесь есть человек, за которого проголосовали на выборах, и у которого есть свой офис, штаб, то есть какая-то структура, и человек номер два, бывший политзаключенный, который вышел и сказал: «Я не буду вмешиваться в деятельность этой структуры». То, что Зноў паўтараецца ягоная фраза, якую ён сказаў, толькі-толькі выйшаўшы з турмы. Охуительно. Что они муж и жена, ну, так совпало. Бывает, бывает. Совпало. Потым яму яшчэ будуць прыпісваць віну за тое, што ён сказаў, нібыта Трамп адным сваім распараджэннем, адным словам можа выпусціць усіх палітзэкаў. Скажуць: «Блядь, ну ты вось за Трампа так тапіў, а ён вось не выпускае та адразу ўсіх палітзняволеных». Не, сука, блядь. Ну ты гандон, Тихановский, гандон. Ты, конечно, не хапае табе досведа. Вось Франак-то, Франак, ён які прыстойны мужчына, і схуднеў, і ходзіць пастаянна ў гарнітуры. Які цудоўны хлоп. Чаму б Святлане ўвогуле не звярнуць увагу як бы на такога мілага, прыстойнага хлопчыка? Ціханоўскі ебануты, як бы. Ён лічыць, што Трампу трэба паадлізваць, а не CNN. Полный еблан. Так. Блять, вы понаписали хуйни. Зноў гэтае змаганне за смачнейшую пізду светы, але гэта не цікава. Цікава абмяркоўваць палітыку праз лінзу танных раманаў. Ну, блять, яны нават не палітыку абмяркоўваюць, а тупа стасункі паміж Сергеем і Святланай. Скураной хвлейце, разграбальнік гаўна ў прамым сэнсе, Беларусі не хапае працаўнікоў калгасаў. Сергей, ратуй. Ужо на поўсці ўсё закарэла, разграбай Хуан. Ну дык ён і дамовіўся са Святланай у наўпроставым этэры. Ну так, просто можна было гэта зрабіць па-за этэрам. Хаця зноў ж такі, вось ты даеш інтэрв'ю, скажам, адказваеш на пытанні беларусаў, і табе падчас размовы абвяшчаюць, што трэба ехаць, блядь, даваць інтэрв'ю CNN. Ну, рэакцыю Ціханоўскага можна зразумець. З ім ніхто не дамаўляўся. Мабыць, ён лічыць, ну, сапраўды, ну, зноў ж такі, я ўжо просто не хачу паўтарацца. Ціханоўскі хоча ўмешвацца ў жыццё палітычнай Святланы, іначай гэта было б дзіўна, што яны ездзяць пастаянна разам, адказваюць на пытанні, пры гэтым Сергей не бярэ ніякага ўдзелу у выбару палітычнага накірунку. Вядома, што ён хоча прымаць у гэтым удзел. Але яго, ну, адкідваюць на другі план, таму што ён сказаў, што не будзе ўмешвацца. Вось. Так-то ягоныя эмоцыі можна зразумець. З ім ніхто не абгаворваў, трэба ісці на CNN, не трэба ісці на CNN. Каўбой Мальбара і разграбатель гаўна Хуан Гарсія, Бульба Вестерн, аналітыка Трамп не вечен, ха-ха-ха. Ну так. Далей будзе аналітыка пра раскол эліт ЗША і што Нацгвардыя з народам. Палітычную дыскусію Бабарыкі з Ціханоўскім уявілі. Да я думаю, там не было б ніякай палітычнай дыскусіі. Яны абодва крымнашысты, як бы. Яны б знайшлі агульную мову. Мабыць, яны яшчэ і праваслаўныя абодва. Дэбаты Бабарыка vs Ціханоўскі больш, чым дэбаты Кац vs Накі. Я не глядзеў другое, не маю ніякага паняцця, што там адбывалася. Я памятаю, там былі мемы пра ці Пуцін, не ці Пуцін. І ўсё, гэта ўсе мае веды пра дэбаты Каца з Накі. Нешта мне падказвае, што гэтаму ебанату казалі 100 разоў, што сустрэчы яны паедуць на CNN, але ён забіў хуй і зладзіў сцэну. У гэта мне слаба верыцца, шчыра кажучы. Поэтому, как бы, свое мнение, да, конечно, но это как, я не знаю, я президент страны. Тэорыя падвоенага часу з тых самых дэбатаў. Праўда? Мне здавалася, гэта было нашмат раней. Ну, дэбаты Каца з Какі, яны ж адбыліся ў 22-м годзе, по-моему, не? Неяк тады, а тэорыя падвойнага часу, яна ж, блядь, існуе проста некалькі дзесяцігоддзяў ужо. Клясыка, якая ўвайшла ва ўсе падручнікі фізыкі. А это вот моя жена. У нас у обоих свое мнение. Но решение-то кто-то должен принять, правда, одно? Наверное, в соответствии со статусом. Наверное, так. Если речь идет о решении не покупки корма или там чего-то еще, а давать или не давать интервью CNN. Есть команда, есть Цікава, а што за статус такі ў Ціханоўскай, можна ўдакладніць? офис, который занимается договоренностями. И в какой-то Што за статус такі унікальны? момент, Асабліва зараз. по-моему, Франа Нават калі б мы яе лічылі прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь, яе тэрмін скончыўся. Які ў яе статус, блядь? Яна дакладна такі ж самы пакемон, як і Сяргей Ціханоўскі. Франко был за кадром, что мы подставим партнеров, которые экстренно смогли договориться нам на это интервью CNN. Огромная площадка. Ее же не только в Америке смотрят, ее весь мир смотрит. Говорит, мы подставим партнеров. Тихановский говорит, ну и что? Ну и что? Ну, я говорю, это может быть, я убежден Что за партнеры такие? глубоко, что он искренне ничего такого дурного не имел в виду, не хотел. Он искренне хотел понравиться этим белорусам. Ну, нейкая падземная палітыка, якую нельга абмяркоўваць услых, нейкія партнеры, блядь, пра якіх мы пастаянна чуем і так і не даведаліся за 5 год, хто гэта, блядь, хто мы-то, хто партнеры, то, блядь, просто нейкая драма, блядь, на ўзроўні Дому 2. Крынж. Что он с Прокопьевым? Лепей бы вы мне замовілі фрагмент стрыму просто, і мы паглядзелі, пакрынжавалі. Он встретился просто накануне. Вот Ну, нет, это риторика, вот нет. риторика очень Вот похожа. нет. Ну, Вот окей, если бы он встретился с хорошо. Прокопьевым, Прокопьев бы ему объяснил, что Прокопьев нам из эфира в эфир толдычил, как азбучные истины, что чем больше американцев узнает о нашей Не, он беде, говорил про разницу CNN и Fox News. Он как раз говорил, что Оно- нужно на Fox News. А, это безусловно. Но если у тебя есть возможность пойти на CNN, надо идти. Ну, какая... Ну, не, разница есть, конечно. Конечно. Но все равно. Все равно это миллион американцев. Все И не только американцев. Не только Вот в американцев. чем дело. Да. И потом бы это в нарезке пошло, черт знает куда, и по всему. Ну, то есть, короче, что мы тут обсуждаем? Что мы тут обсуждаем? Мы обсуждаем, что... Обидно. Просто... Я не ебу, что вы тут абмяркоўваеце, хто вы. Я просто гляджу гэтае відэа, таму што мне за яго заплацілі. Обидно, Что он грустно, выполняет больно. ровно Я то, не что от ведаю, него кто хотел вы, блядь. белорусский режим. Нахуя вось гэта ўсё, ну сур'ёзна. Хотел поднасрать, поднасрал. И сейчас я даже посмотрю. А что у нас в результатах опроса? Бредотина это вся уже написала про это или нет Наверняка. сейчас? А кто такой Сергей Тихановский? Как вы его понимаете сейчас? Задали мы вопрос в нашем чатике. 42% считают, уже не знаю, вредитель. 36% блогер. 16% муж Тихановской, 7% политик. Голосуйте, голосуйте, интересно узнать ваше мнение. Ну, что-то я пока не Ай, вижу. Ладно, пишет Алих. Херовый пиар даже лучше. Разнесут по СМИ и канал «Скандал». Хоть реклама. Нет. Слушайте, Мы это разнесем по такой своим. махровый, на самом деле, стереотип, что черный пиар тоже пиар. Нет, времена меняются, репутация работает, у людей есть память, люди запоминают Не, рэпутацыя не працуе. это все. Гэта постсавок. Нет, так не работает. Усім В похуй. Штатах Людзі нават вас глядзяць пастаянна, блядь, і абмяркоўваюць у твітары, у тэлеграме. Хаця вы, блядь, увогуле двое з ларца, аднолькавыя з лица. Я, ну, абсалютна не ебу, хто вы. Я нават паглядзеў стрым у Беларусіяны, дзе ён глядзеў інтэрв'ю з гэтай бабінай, і за ўвесь стрым я так і не зразумеў, хто гэта, блядь, акрамя таго, што яна нейкая гендерная даследчыца. Это не будут разносить. Да, сейчас Для CNN Штатов- расскажет Да, в для прямом Штатов ничего не эфире. произошло. Вось у вас ужо есть нейкая рэпутацыя. Адкуль яна з'явілася? Я, напрыклад, не ведаю ніхуя. Вообще, как и для Европы. Потому Ничего что не произошло. было Светланы Тихановской на CNN, поэтому І не. пры гэтым у вас 53 тысячы падпісчыкаў, десяткі тысячаў праглядаў, чамусьці людзям цікава вас глядзець. По-моему, гэта просто ад таго, што людзі гатовы глядзець любую хуйню. Таму што на беларускім полі кантэнту амаль ніхуя не існуе. І інфармацыйны голад прымушае людзей глядзець нават такую хуйню, як мы зараз бачым на экране. Нечего рассказывать. Беларусь, где это? Ну, вы будете мне нешта распавядаць пра рэпутацыю. Жалко, вот ведущая на 100% правая. Жалко, Жалко. что... Жалко, что мы правы. Нет, жалко, что нету клинча. Ну, потому что всегда интереснее, когда Тебе лишь бы поспорить. Вот так-то оно так. Да. Запрасіце мяне на сваю перадачу, і я вам забяспечу клінч. Все так. Вот тебе, смотри, с другой стороны подойду. А вот то, что мы это обсуждаем сейчас, не играет на руку пропаганды? Играет. Поздравляю. На руку пропаганде играет все. Они там с дубинками и автоматами. Они, да, это нормально. Ну, но это не повод не обсуждать и не говорить, не называть вещи своими именами. Цудоўна. Дзякуй за відэа. Пакрынжавалі. Оу. Ну добра, што не ой.